Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ганна Рухадзе. У эфіры навіны час мясцовы, сёння ў выпуску. Спявалі з хай-фай, танцавалі з Коза Ностра. У Маладзечні адбылося абласное свята, прымеркаванае да Дня народнага адзінства. Адна з галоўных святынь Беларусі. У Свята-Успенскім кафедральным саборы духавенства і прыхажане сустракалі крыж Еўфрасіні Полацкай. Перамога за перамогай. Дынамо Маладзечна зноў парадавала сваіх балельшчыкаў і вярнулася з Баранавічаў з 2 перамогамі. У Маладзечні адбылося абласное свята, прымеркаванае да Дня народнага адзінства. Раздзяліць радасныя моманты да нас прыехалі прадстаўнікі ўсіх рэгіёнаў Міншчыны. Аб найбольш яркіх падзеях суботняга дня і вечара ў нашым наступным рэпартажы. Асноўнымі лакацыямі для правядзення ўсіх мерапрыемстваў свята сталі вуліца Прытыцкага і цэнтральная плошча. Горад майстроў заканчваўся аж за кніжнай крамай спадчына. Выстаўкі продажы твораў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, майстар-класы, выступленні артыстаў, дэгустацыя прадукцыі, кожны мог знайсці занятак па душы. Людзі вельмі цікавяцца, падходзяць, глядзяць. Нават даже некаторыя робяць, вельмі спадабаецца і з добрым настроем уходзяць, забіраючы з сабой гэты майстар-клас і ў душы, і ў сэрцы, і з сабой уносяць такі вось цудоўнага бусла. Приехали из Любани, ехали очень долго, привезли вот хлеб, и вообще весь подворок это наш, с города Любани мастера все наши. Шмат наведвальнікаў сабралі і тэатралізавана выставачныя кампазіцыі, прысвечаныя падзеям 1939 года і Вялікай Айчыннай вайны. Работнікі музеяў і архіваў Мінскай вобласці цікава апавядалі пра герояў сваёй малой радзімы, пра часы ваеннага лихолетия. Дзержинский район гордится тем, что мы – это родина героя Советского Союза Марата Ивановича Козея, который был пионером-героем, партизаном. Родился он в деревне Станьково Дзержинского района, был участником отряда 25-летия октября бригады имени Рокоссовского. Геройски погиб 11 мая 1944 года. Марат Козей подорвал себя и окруживших его фашистов. И об этом мы всегда рассказываем на своих экскурсиях, ведь ему было на тот момент всего 14 лет. Разгарнулі тэматычныя стэнды і прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў арганізацый партый Беларусі. Адны ўручалі наведвальнікам сувеніры і буклеты з інфармацыяй пра сваю дзейнасць, другія праводзілі займальныя конкурсы на веданне гісторыі Беларусі. Трэція навучалі гасцей розным канкрэтным навыкам, як, напрыклад, аказваць першую даўрачэбную дапамогу. Белорусский детский фонд, самая главная его задача – помогать детям. Программа, например, «Наши дети» или программа «Теплый дом». Это те программы, которые позволяют объединять, не только оказывать помощь одному единичному случаю, в единичном случае, одному ребенку, но это то, когда встает на помощь детям вся страна. Тыя з бацькоў, якія выбраліся ў дзень суботні з дому, ды яшчэ з дзецьмі не прагадалі. Малышы і падлеткі маглі адчуць сябе выратавальнікамі, работнікамі дзяржаўтаінспекцыі, ваеннаслужачымі, энергетыкамі. На кожным кроку на цэнтральнай плошчы арганізоўваліся займальныя гульні, конкурсы, спартыўныя турніры, а ў парку атракцыёны. Паралельна на сцэне выступалі творчыя дзіцячыя і маладзёжныя калектывы нашага раёна. Абласное свята з нагоды Дня народнага адзінства праходзіла ярка і маштабна. Прекрасный праздник, День народного единства. Праздник очень молодой, но он уже в сердцах наших людей и в мыслях стал символом сплоченности и единения белорусского народа. Только через уважение к историческому прошлому мы сегодня можем гордиться тем, что мы имеем. Какая прекрасная у нас страна, прекрасный город Маладзечна. У цэнтральнай раённай бібліятэцы імя Максіма Богдановича аматары літаратуры маглі сустрэцца з майстрамі слова, прадстаўнікамі Мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Госці чыталі свае творы, барды выконвалі песенныя кампазіцыі і ўсе разам узгадвалі паэзію Максіма Танка, які палымяна вітаў у вершах у з'яднанні ўсходняй і заходняй Беларусі. Наша сённяшняя сустрэча ў першую чаргу звязана з Днём народнага адзінства, з гэтым святам, якое аказалася вельмі патрэбным у нашай краіне, но дзіўна, што яго не было раней, это свята, але это правільна зрабілі, што оно з'явілася.
Тым часам у суседняй установе культуры кінотэатры «Радзіма» усе жадаючыя маглі завітаць без білетаў на сеансы 3 фільмаў. На другім беразе культурны код і час вярнуцца. Сюжэтныя лініі кінастужак цесна пераплятаюцца з гісторыяй Беларусі. Сегодня в кинотеатре «Родина» состоялся показ исторической драмы «На другом берегу». Этот фильм посвящен событиям, которые происходили в Западной Белоруссии. Мы работали с этим фильмом на протяжении года. И сегодня были очень приятно удивлены, что этот фильм востребован у наших зрителей. І арганізатарам і гасцям паспрыяла ў суботу надвор'е. Класічны асенні дзень з тэмпературай вышэй сярэдняга ўзроўню. Таму можна было, не спяшаючыся, абысці ўсе пляцоўкі, пабыць і гледачом, і удзельнікам мерапрыемстваў самых розных. Наш любимый город Молодечно. Рады, что в этом году отмечается так масштабно этот праздник. С ребенком посетили много площадок игровых. Очень все понравилось, купили сувениры. Замечательно, что на сегодняшний день такой праздник у нас, потому что действительно объединяет людей, объединяет, сколько сегодня и погода хорошая, и объединяет людей, семьями выходят, гуляют. Поэтому замечательно, праздников много не бывает. Все очень так красиво, городу подготовлена такая сцена, таких еще у нас не было. Артисты приедут, ждем посмотреть с нетерпением. Ну, как бы, конечно, хорошо. Очень нравится, и детям есть что посмотреть. И история вот получается военная, очень много патриотического всего. Это очень, конечно, и для нас, и для детей очень познавательно, очень так все организовано, конечно, хорошо. Поэтому молодцы. Заключным акордам свята стаў фінальны канцэрт на цэнтральнай плошчы горада. Аматарскія калектывы меншыны прывезлі свае лепшыя нумары пастаноўкі, а першымі, як заўсёды, выйшлі на сцэну вядучыя. Если волнение, буду говорить, наверное, за себя, не за двоих, оно всегда есть абсолютно. Что бы ты ни вел, на каком бы празднике, какого масштаба ты бы не присутствовал, волнение есть. И мне кажется, если есть волнение, значит, это часть, я не знаю, профессионализма, часть твоей работы. Готовимся, текст между собой распределяем, проговариваем, поэтому, в общем-то, все стандартный вариант. Вот точно такие эмоции. Авацыямі сустракалі гледачы і зорак беларускай эстрады і папулярную расійскую групу «Хай-фай». Завяршыўся суботні вечар начной дыскатэкай. У якасці яшчэ аднаго сюрпрыза ад арганізатараў выступленне групы «Коза Ностра». Абласное свята з нагоды Дня народнага адзінства падаравала ўсім яго удзельнікам настрой добры і светлы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. У Маладзечынскім раёне стартаваў тыдзень кібербяспекі. Як расказалі ў раённым аддзеле міліцыі, мэта прафілактычнай акцыі максімальна шырока інфармаваць жыхароў рэгіёна аб кіберзлачынствах, аб схемах, якія выкарыстоўваюць махляры. Таксама ў ходзе сустрэч з насельніцтвам будзе ісці гаворка пра тое, як абараніць свае зберажэнні і аб правілах бяспечных паводзін у сацыяльных сетках і месенджерах. Мошенниками создаются новые способы совершения преступлений. Наверное, в настоящее время остается такой способ совершения преступлений, когда злоумышленники звонят через мессенджеры граждан, представляются представителями государственных органов, либо сотовой компании, просят злоумышленника сообщить, перейти по ссылке, либо сообщить смс-код, который пришел на мобильный телефон. Тем самым они получают, либо устанавливают удаленное приложение к мобильному устройству, позволяющее осуществлять удаленный доступ, ну и в последующем уже осуществлять хищение денежных средств с счетов граждан. Бяспека дзяцей і падлеткаў застаецца актуальным пытаннем. Непаўналетнія часта не задумваюцца аб наступствах сваіх дзеянняў, што можа прывесці да няшчасных выпадкаў. Пракуратура Маладзечынскага раёна нагадвае, што бацькам варта быць асцярожнымі з адкрытымі вокнамі, бо маленькія дзеці могуць выпасці. Непаўналетнім неабходна расказаць аб правілах бяспекі на дарозе ў інтэрнэце, а таксама аб наступствах неасцярожнага абыходжання з агнём. Несовершеннолетним стоит напомнить об опасности совершения правонарушений, связанных с деятельностью железнодорожного транспорта. Дети, не осознавая серьезности последствий своих действий, чинят препятствия нормальному движению поездов, раскладывая на путях камни, палки и иные предметы. Вместе с тем, данные деяния являются уголовно наказуемыми. В ряде случаев в моменты, казалось бы, нахождения детей в поле зрения родителей последними совершаются преступления в сети интернет. Основной причиной их совершения является незнание несовершеннолетними о противоправности совершенного деяния. Речь идет о совершении преступления, предусмотренного статьей 222 Уголовного кодекса Республики Беларусь.
Так, в последнее время подростками часто совершается данное преступление. Они, не задумываясь, продают данные личных кабинетов банковских карт под предлогом легкого и безопасного заработка денежных средств. При этом личный кабинет открывается ими, не выходя из дома, используя лишь сеть интернет и данные документов, удостоверяющих личность. Вместе с тем, за совершение из корыстных побуждений незаконного распространения реквизитов банковских платежных карточек Уголовным кодексом Республики Беларусь предусмотрена уголовная ответственность вплоть до 6 лет лишения свободы. Я ведаю, раённы этап рэспубліканскага тэлевізійнага праекта вызначыў найбольш разнабакова адораных вучняў з 5 па 11 класы. Конкурс праводзіцца Белтэлерадыёкампаніяй і Міністэрствам адукацыі ўжо не першы год. Удзел у ім можа прыняць кожны школьнік, які ўпэўнены ў сваёй эрудыцыі. Напрыклад, вучням 11 класа прапанавалася растлумачыць, што такое кілт і біёта, узгадаць, хто з гістарычных персанажаў з'яўляецца адным з галоўных герояў капітанскай дачкі Пушкіна, вызначыць краіну, якая займае 3е месца ў свеце па залежах калійнай солі і адказаць, у якім годзе быў запушчаны першы штучны спадарожнік зямлі. На 20 заданняў 45 хвілін часу. Пытанні нескладаныя для тых, хто акрамя школьнай праграмы цікавіцца звесткамі з розных сфер дзейнасці чалавека і з'яўляецца аматарам інтэлектуальных гульняў і конкурсаў. А пераможцы прымуць удзел у абласным туры праекта ў дыстанцыйнай форме, які запланаваны на кастрычнік. В этом конкурсе я участвую впервые. Как-то до этого не доводилось участвовать. Сейчас попробую свои знания. На результат особо не боюсь за него. Как-то волнения так такового не присутствует. Но если будут вопросы по физике и математике, я думаю, я справлюсь. У маладзечынскім свята-успенскім кафедральным саборы духавенства і прыхажане сустракалі крыж Еўфрасіні Полацкай. Ён быў створаны ў 1161 годзе майстрам Лазарам Богшай. Па меркаванню многіх экспертаў, гэта рэліквія ўваходзіць у дзесятку самых каштоўных згубленых твораў мастацтва. Гісторыя крыжа Еўфрасіні Полацкай даволі драматычная і да сённяшняга часу невядома яго месцазнаходжанне. Лёс праваслаўнай святыні беларусаў часта вырашалі войны. Менавіта з пачаткам Вялікай айчыннай вайны і знікла рэліквія. У 90-е гады мінулага стагоддзя было прынята рашэнне стварыць копію крыжа. Гэтай работай заняўся брэсцкі майстар Мікалай Кузьміч. Сёння рэліквія знаходзіцца ў Спаса-Преабражэнскім храме Полацкага свята-Еўфрасініўскага жаночага манастыра. Полноразмерная копия была изготовлена стараниями первого патриаршего иерарха всей Беларуси, высокопреосвященнейшего митрополита Филарета в 1997 году. Воссозданная копия святыни, ставшая одним из символов нашей белорусской земли, доставлена в наш город в рамках 40-летия установления Дня Собора Белорусских Святых и празднования десятилетия создания молодеческой епархии. Кроме того, в этом 2024 году исполняется 920 лет со дня рождения преподобной Ефросинии Полоцкой, основоположницы женского монашества на Руси. Ефросиньевский крест будет находиться в кафедральном соборе до среды 25 сентября. Приложиться можно с 9 до 19 часов вечера и до 15 часов в среду. Перамога за перамогай. Дынамо маладзечна зноў парадавала сваіх балельшчыкаў і вярнулася з Баранавічаў з 2 перамогамі. Наша каманда гуляла з мясцовым хакейным клубам «Авіятар». У пятніцу дынамаўцы абыгралі сапернікаў з лікам 3-2, а ў нядзелю разграмілі баранавіцкую каманду з лікам 6-0. У нядзельным матчы ў кожным з перыядаў нашы хакеісты закінулі па 2 шайбы ў вароты «Авіятара». Наперадзе ў нашай каманды 4 хатнія гульні. У чацвер і суботу ў лядовым палацы маладзечна дынамаўцы згуляюць са жлобінскім металургам, а на наступным тыдні 2 і 4 кастрычніка нашы хакеісты на хатнім лёдзе прымаюць хакейны клуб «Ліда». Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.